Дорогие браты и сестры, урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы і звычайна гэтае казанне на Троіцу самае складанае для святароў, таму што трэба паглыбляцца ў тэалогію, тлумачыць тое, што у большасці сваёй мы до конца не разумеем. Праўду пра Найсвяцейшую Троіцу, пра тое, што Бог адзіны ў трох асобах, мы ведаем, мы даследуем уже больш 2000 гадоў. Конечно, шмат тэолагаў прыводзіла шмат розных параўнанняў, прыгожых параўнанняў, якія нейкім чынам дапамагаюць штосьці зразумець з гэтай праўды. Але і так, калі вось так па-простаму паспрабаваць пра гэта расказаць, то большасць з нас не зашмат пра гэта і раскажуць. До конца мы гэтага не ведаем. І ведаеце, дарагія браты і сёстры, у нейкім сэнсе заўсёды для мяне гэта момант такой, нейкай асабістай пакоры, што я сваім розумам нават не магу уявіць до конца, які Бог, наколькі ён вялікі, і наколькі у ім ёсць, аб ім ёсць пэўныя праўды, якія я нават уявіць не магу прыдумаць, як это магчыма. Звычайна, калі вось пра гэта кажу, мне чамусьці, як параўнанне, для мяне асабіста прыходзіць вось уяўленне пра космас. Вось як это уявіць? Мы пра гэта даведаліся, да, вось мы ведаем, нашы навукоўцы ведаюць, могуць сказаць пэўныя рэчы пра космас. Яны кажуць, што космас ён бясконцы, вось бясконцая прастора. А как это? Вось як это уявіць розумам? Як это магчыма? Падобна з Богам. Пэўныя праўды пры сябе ён нам адкрывае, пэўныя праўды мы пра яго даведваемся, можам паглыбіцца ў іх, але до конца уявіць вось тут, цяпер, у гэты момант нам гэта складана. Я думаю, што падобна вось з гэтай праўдай, з гэтай таямніцай аб тым, што Бог адзіны ў трох асобах. Ведаеце, гэтую праўду мы з вами ведаем ужо пасля воскрашэння Хрыста, пасля ягонага ў неба ўшэсці і спаслання Духа Святога. Мы даведаліся пра гэта. Але цікавая рэч, Бог жа быў такім заўсёды, адзіным у трох асобах. Бог Отец, Бог Сын і Дух Святы. І калі мы уважна чытаем Святое Пісанне, то нават у Старым Запавеце мы можам знайсці моманты, які нам гэта паказваюць, якія запісаны праз людзей, якіх натхніў Бог. Запісаны, людзі до конца не разумеюць, пра што пішуць, а пішуць менавіта вось пра Бога, які адзіны ў трох асобах. Што гэта за прыклады? Дастаткова адчыніць самую першую кнігу быцця, першая кніга Бібліі. Там, калі ёсць апісанне стварэння свету, то напісана, што Бог, калі стварае, то ён стварае праз тое, што кажа. Бог сказаў, і сталася. Вось такая простая рэч, як бы так проста апісана гэты момант. Але ўжо пасля прыхода Хрыста мы даведаліся, што Слова – гэта імя Хрыста. Бог праз Хрыста прамаўляе да нас. І ўжо у апісанні стварэння света Бог стварае праз свайго Сына. Толькі мы гэтага яшчэ не ведалі. Далей, таксама ў гэтым апісанні стварэння света ёсць момант, дзе напісана, што Бог стварае зямлю і ваду, і над гэтым узносіцца Дух Божы. Дух, пра які мы яшчэ не ведалі, але ўжо тады пра яго існаванне было напісана. Магчыма, людзі, якія пра гэта пісалі, не ўяўлялі яго так, як мы даведаліся, які ён. Але ўжо там, у першай кнігі Бібліі, пра гэта ёсць. І таксама ёсць яшчэ цікавы момант, найбольш прыгажэйшы, як для мяне. Ён таксама гісторыя з кнігі быцця. Калі вам цікава, то ўзгадайце гісторыю Абрагама, дакладна 18 раздзел кнігі быцця. Это гісторыя, калі да Абрагама прыходзіць у госці Бог. Памятаеце,
у выглядзе каго Бог прыйшоў да Абрагама? Хто-нибудь памятае? Каго? Гэта праўда. Толькі я не пра гэты момант. Я разумею, што шмат было момантаў, калі Бог аб'яўляецца. Але ёсць гісторыя, калі, ведаеце, да Абрагама он у шатрах са сваёй жонкай, і да яго прыходзяць у госці 3 путнікі. І ён іх прымае. І гэта і ёсць Бог, які пачынае з ім размаўляць. Не анёлы, Бог. І там памятаеце гісторыя, калі Сара там падслухала, засміялася, што Бог сказаў, што твоя жонка будзе мець дзіця, яна была старая. Засміялася, да, і Бог кажа Сара, там цэлы дыялог адбываецца. Вельмі цікава, бо Бог прыходзіць у выглядзе 3 путнікаў, 3 асобаў. Гэта гісторыя, она вельмі знакамітая, самае знакамітае ўяўленне, якое мы ведаем, гэта ікона Андрэя Рублёва. Усе вы яе бачылі, дзе за адным сталом сядзяць 3 постаці, звернутыя да гледача. Там цэлая тэалогія, вельмі глыбокая. Гэту ікону можна разбіраць, вельмі шмат пра яе напісана, вельмі цікава. Як Андрэй Рублёў уяўляў Бога, як прадстаўляў, чаму менавіта гэтыя колеры, чаму такое палажэнне, такія позы ў гэтых фігураў. Але цікава, у Бібліі напісана, што Абрагам, калі сустрэўся з Богам у выглядзе 3 путнікаў, страннікаў, ён з імі размаўляе, але звяртаецца для іх у адзінай асобе, як да адной асобы. Не да некалькіх, а да адной. Здавалася б, такая простая рэч. Але гэта тая праўда, якую мы сёння ведаем, але тады яна была не зусім вядомая, але яна існавала. Бог быў такім заўсёды, адзіным у Тройцы. Ведаеце, тое, што для мяне сёння, наверное, найважнейшае зразуменне Найсвяцейшай Троіцы, гэта сцвярджэнне аб тым, самае простае апределение таго, што такое Троіца святая. Мы кажам, што гэта Бог. Троіца – гэта адносіны у Святой Троіцы, адносіны любові. Гэта ключавое слово, оно такое, можа, мы на яго не звяртаем увагі, адносіны, аднашэнне. Бог да адносінаў запрашае чалавека. Нават на той самай, на іконе Андрэя Рублёва, гэтай постаці сядзяць за сталом, але адно месца звольнена, вольнае. Мы можам дагадацца, што з гэтага боку знаходзіцца Абрагам, чалавек. Мы, кожны з нас. Бог запрашае нас да адносінаў. Такіх адносінаў, якія пануюць у Святой Тройцы. Адносінаў адзінства. І ведаеце, гэта агромная тэма, і гэта цяжка так зразумець і нават перадаць. Але паглядзіце, як мы разумеем вельмі часта любоў. Она ж таксама бывае розная. Напрыклад, калі людзі кажуць пра каханне, то кажуць як? Кахаць можна толькі аднаго чалавека. Праўда, да? Але калі кажам пра іншыя адносіны любові, то бываюць моманты, калі гэта нармальна, што некалькі чалавек любяць аднаго, і гэта нармальна. У сям'і нашай. Бацькі любяць сваіх дзяцей. І гэта іх, наадварот, яшчэ больш злучае. Любоў, яна цікавая, яна часамі здольная аб'ядноўваць нас. Паглядзіце, мы з вами кажам, верым у Бога і кажам, што мы яго любім. І верым у тое, што Бог любіць кожнага з нас. І тое, што Бог любіць вас, мне не перашкаджае. Мне не перашкаджае разуменню таго, што Бог і мяне любіць, і я яго люблю. І гэтыя адносіны, наадварот, нас аб'ядноўваюць. Так, як Бог аб'яднаны у Тройцы Святой. Гэта цікавая думка. Магчыма, ведаеце, да такіх адносінаў Бог нас запрашае вучыцца такім адносінам, так любіць у нашых сем'ях,
у нашым грамадстве. Это вельмі складана, это нелёгка. Але вось адносіны. У першую чаргу Бог заўсёды нас запрашае да адносінаў з самім сабой. І гэта заўсёды будзе запрашэннем. Гэта ніколі не будзе прымусам. Нават паглядзіце сённяшняе Евангелле, да, вось яно, Ян кажа, што хто верыць у яго, у Езуса Хрыста, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны. Хто уступае ў адносіны з Богам, адкрывае раптам, што Бог не суддзя, а Бог – это любячы Айцец. І гэта можна адкрыць, даведацца, дасведчыць толькі вось у такіх вельмі блізкіх адносінах, да якіх Бог кожнага з нас запрашае. Калі мы мала ведаем Бога, то вельмі часта мы на яго глядзім як на суддзю. Паглядзіце, такое таксама паміж намі здараецца, калі мы нібыта і кажам, што мы верым у Бога, але да канца яго не ведаем, як часта ў нас з'яўляюцца думкі, што Бог меня накажет, што Бог мяне пакарае, што Бог пашле мяне ў ад, у пекла. Вельмі часта гэта нараджаецца з таго, што мы Бога проста не ведаем. Мы з ім не ў адносінах. Мы на яго вельмі часта глядзім, верым у яго, але глядзім на яго вельмі фармальна. І вось гэта сапраўды вялікая ласка і вялікая тайна, і калі ты адкрываеш, што Бог хоча з табой адносінаў, адзінства, блізкасці. Ён не хоча цябе судзіць. Он хоча цябе збаўляць. Любым коштам, нават коштам свайго жыцця, жыцця свайго сына.